Матчына мова. Матама. Ганна марыла стаць урачом і неяк спалучыць захапленне медыцынай і мастацтвам. І стала стаматолагам. Паразмаўляем з Ганнай Доўнар пра тое, як пакрыху прызвычаць дзіцёнка да пахода да стаматолага. Калі пачынаць чысціць зубы і як. Што рабіць, калі дзіцёнак не хоча чысціць зубы. А таксама пра ранні дзіцячы карыес, міфы наконт малочных зубоў і прафесійную дэфармацыю мамы-стаматолага ці, як можна сказаць інакш, зубной феі. Пачынаем. Сёння ў нас у гасцях мама 2 дзяцей і стаматолаг Аня Ганна Доўнар. Прывітанне, Аня. Прывітанне ўсім. Раскажы, калі ласка, трошкі пра сябе як стаматолага, як пачаўся твой шлях туды, каб мы адразу зразумелі ролю стаматалогіі ў тваім жыцці. Я заўжды хацела стаць урачом, так? І калі у пераходным такім узросце мне трэба было вырашаць, на які факультэт падавацца, да? Ці гэта агульная медыцына, ці ўсё ж такі стаматалогія, я вырашыла, што хацелася б, каб у маёй прафесійнай дзейнасці была нейкая доля крэатыўнасці ці мастацтва. Я лічу, што стаматалогія гэта як ніякая іншая галіна ў медыцыне максімальна утрымлівае ў сабе нейкую долю мастацтва. Мы настолькі разнастайная праца кожны дзень, што не бывае у нас ні адной пломбы аднолькавай, не бывае аднолькавых зубоў у чалавека, да? Хаця анатомія застаецца, здавалася б, аднолькавай, але ж не. То есть яна ўсё роўна розныя там варыянты праблем нейкіх, да, стаматалагічных. Усе людзі розныя са сваімі праблемамі, з медыцынскай гісторыяй, з асабістай гісторыяй. Таму мне заўжды хацелася, каб было нейкае спалучэнне. І таго ж стаматалогія, яна вельмі вялізнымі крокамі развіваецца. У ёй, я як кажу, каб заставацца на месцы, трэба вельмі хутка бегчы. І гэта таксама вельмі стымуліруе і тваё развіццё, і бесперапынную працу, і бесперапыннае навучанне. Мы ўсё жыццё вучымся, ўсё жыццё ў стаматалогіі вучымся. І нават тая стаматалогія, якую я вучыла ва ўніверсітэце, ужо яна не тая. Ужо мы зараз размаўляем пра штучны інтэлект, да? І у нас ужо мае калегі выкарыстоўваюць кожны дзён штучны інтэлект на сваім працоўным месцы, там, пачынаючы ад нататак, якія мы пішам на пацыентаў, да? То есть можна з ім усё вядзем размову з пацыентам, а сістэма сама запісвае ўсе гэтыя ўжо нататкі ў нас, да? Ці, напрыклад, там дызайны цифравыя, усе нашы тэхналогіі, дызайны, усмешкі, лячэнне сістэмамі ортадэнтычнымі і так далей. І гэта настолькі хутка ўсё развіваецца ў стаматалогіі, што гэта вельмі такое чэлленджан спецыяльнасць. І мне здаецца, што гэта проста ўсё жыццё табе як бы цікава, да? Усё жыццё у цябе захоўваецца цікавасць да гэтай спецыяльнасці. Хаця і, канешне, цяжка. Не магу сказаць, што гэта вельмі проста працаваць з стаматолагам. Так, трэба шмат канцэнтрацыі, шмат для спіны. Трэба сказаць, што я ўвогуле дзе вучылася. Я скончыла беларускі медыцынскі універсітэт. Пасля працавала нейкі час, потым бараніла кандыдацкую дысертацыю. Пасля працавала некалькі гадоў на кафедры стаматалагічнага факультэта ў Мінску. І пасля гэтага у Англіі я скончыла магістратуру па адным напрамкаў стаматалогіі. І ўжо пасля гэтага пацвердзіла свой дыплом і зараз працую стаматолагам у Англіі.
І ты працуеш, это важная такая памятка для нашай размовы, гэта агульная стаматалогія, то бок твае пацыенты гэта людзі самых розных узростаў і ёсць нават вельмі маленькія пацыенты. Да, да, так і ёсць. У мяне пацыенты там ад нуля некалькі месяцаў да 100 гадоў. І раблю я амаль усе віды прац. Ну, там імпланты, канешне, не раблю і некаторыя іншыя рэчы не раблю. Але да, гэта агульная стаматалогія. А раскажы, калі ласка, як твой досвед мамы уплывае на бачанне тваёй прафесіі і на прафесійныя пытанні? Так, спачатку хачу сказаць, што ў мяне ўвогуле няма такой, як на беларускай мове, I'm not judgmental, да? То есть я, калі бачу чалавека, які да мяне прыходзіць, вось мацярынства, яно вучыць нейкай цярплівасці і мыслення таго, што ну, як бы ўсе людзі розныя, ва ўсіх ёсць нейкія асабістыя абставіны, чаму так склалася ў іх жыцці, да? Чаму там дзеці у іх там з праблемамі з зубамі і так далей. І ну, я як бы маючы сваіх дзяцей, я разумею, чаму бывае там, напрыклад, ранні дзецкі карыес у дзіцёнка, да? У мяне няма такога, што это вось дрэнная мама, да? Як у некаторых вось там яна не чысціць зубы свайму дзіцяці. Я разумею, што ну проста розныя бываюць абставіны у людзей. Таму вось гэта, напрыклад, першы такой вялікі погляд, як мацярынства ўплывае на маю прафесію. Другое, што мацярынства мяне навучыла тайм-менеджменту. Я ўсё раблю значна хутчэй зараз. У мяне бешаная эфектыўнасць, я лічу. У мяне просто заапгрэйдзіліся мои навыкі як стаматолага, мои буйная і мелкая маторыка нават лепш сталі. Я такая мульцізадачная. У мяне шмат мысляў у галаве, калі, напрыклад, ты у пацыента ў роце нешта робіш, і ты адразу там розныя варыянты трэба улічваць, план састаўляць. І мне здаецца, калі у цябе ўжо гэта ідзе кожны дзень планаванне нейкае з тваімі дзецьмі, то і на працы ты ўжо шмат рэчаў пачынаеш рабіць значна хутчэй. А як, наадварот, тады твой прафесійны досвед уплывае на цябе як маці? Ой, ну я такая абсэс проста наконт зубоў сваіх дзяцей і родных. Проста пры кожнай мажлівасці, там, нават калі мой дзіцёнак усміхаецца, мой позірк туды, у рот, накіроўваецца. Што яшчэ? Ну, я, канешне, стараюся там, да, чысціць зубы, расказваць дзецям, там, як трэба правільна рабіць і ўсе астатнія рэчы. Але ж пры гэтым некаторыя рэчы, напрыклад, там салодкае дазваляецца. Ведаеш, нават я лічу, што ў вялікіх колькасцях дазваляецца майму сыну. З дачкой я, праўда, зараз яшчэ трымаюся, вось мы ўжо амаль 3 гады як бы без салодкага. Вось. Але ж, ну, стараюся хаця б, да, там, зубы даглядаць, як стаматолог, домашні стаматолог. І ў мяне дома там, канешне ж, ёсць і зеркальце, і зонд, і фторлак, і кампазіт для пломб. Ну, я не ставлю пломбы дома, але там, ну, ведаеш, там, напрыклад, клыкі на Хэллоуін можна там падрабіць, да? Нечакана. Ну, да, і лямпа, як бы, і дзеці гуляюць, там, маленькая моя дачка гуляе з маімі стаматалагічнымі там мадэлямі гіпсавымі. Уплывае значна, калі ты на дамашняе жыццё. У вас дэфармацыя такая. Сямейная дэфармацыя. А якія ёсць міфы пра дзіцячыя зубы і дзіцячую стаматалогію? Я думаю, іх павінна быць, напэўна, шмат, але вось ты, якія прыходзяць як неяк у галаву табе? Ну, я думаю, здаецца, што самае галоўнае это тое, што малочныя зубы можна не лячыць і можна асабліва іх не чысціць, бо яны толькі некаторы час у роце і ўсё роўна яны выпадуць і зменяцца на пастаянныя. І гэта проста у корані неправільна, да?
То есть мы зубы пачынаем чысціць дзецям з паяўлення першага зуба ў роце. Гэта недзе каля 6 месяцаў. Прывучаць, нават там трошкі нешта дакрануцца да дзёснаў, трошкі проста пальчык мамін у рот дзіцяці пакласці, каб проста дзіцёнак ўжо прывыкаў, што зубы трэба чысціць. Вось. І, канешне, так же, як і з дарослымі, мы стараемся чысціць ім 2 разы на дзень. Ну, увогуле, пра рэкамендацыі можам пасля гаварыць, Добра. да? Гэта проста такі першы міф, гэта што зубы можна не чысціць і можна не лячыць, не звяртацца да стаматолага. Гэта не так. І адсюль мы ідзем да другога міфа, гэта тое, што малочныя зубы не баляць так, як баляць дарослыя. У малочных зубах, як і ў дарослых, ёсць таксама такія ж слаі, такі ж нерв унутры зуба, і ён баліць не менш за зуб пастаянны. Таму, калі у дзіцёнка ёсць карыес, і мы яго адвозім да стаматолага для лячэння, калі дзіцёнку больна, яму больна. Яму трэба прапанаваць зрабіць анестэзію, да, ці мясцовую, ці, можа быць, направіць на нейкія седатыўныя варыянты лячэння. Але ж яму больна, гэта маленькі чалавек, якому балюча. Вось. І не трэба проста там, давайце хуценька тут зробім. Некаторыя бацькі так вось лічаць. Вы тут хуценька нешта зробіце, мы пацерпім. Вось. Да, гэта другі міф. Што у нас яшчэ з міфаў? Ты, можа, сама нейкія міфы памятаеш? Ну, вось гэта пра карыес, напрыклад, гэта міф, што карыес з'яўляецца толькі калі ты не чысціш зубы, да, свайму дзіцёнку, хаця насамрэч апынаецца, што гэта нашмат больш складанейшае пытанне, што ты можаш чысціць зубы, і гэта балючае для мяне пытанне, таму што я асабіста з гэтым сутыкнулася, што ты можаш чысціць зубы дзіцёнку з самага першага зуба і старацца і ўсё добра рабіць, але нейкія генетычныя асаблівасці, да, у тым ліку, ці нейкая адчувальнасць зубоў, да, зробяць так, што вось усё роўна ён можа з'явіцца, і як бы добрая справа гэтым, што ён падаецца лячэнню, але гэты міф, ён часам прымушае адчуваць сабе дрэннай мамай, напрыклад. Ну, канешне, мама пачынае адчуваць віну. Увогуле, у класічнай канцэпцыі развіцця крыёзнага працэсу ёсць 4 асноўныя пункты. Гэта субстрат павінен быць, то есть павінна быць нейкая ежа для бактэрый, потым павінны быць карысаемныя бактэрыі ці флора, да, якая, калі яна ферментыруе вугляводы, выдзяляе кіслоты, якія разрушаюць зубы. І таксама павінен быць сам зуб, да, і вось структура, якасць зуба, яна таксама ўплывае на тое, наколькі хутка будзе, ці ўвогуле з'явіцца карысць, ці не, і час, да. Для ўсяго гэта патрэбны час, таму што калі кіслоты выдзеліліся і яны пабылі толькі нейкі невялікі час, то праз мы пачысцілі зубы, плаш плёнкі на паверхні зуба выраўняўся да нармальнага, і ўсё, рыск як бы у нас зноў упаў. Вось. Але ж калі гэта ўсё праходзіць некалькі тыдняў, то праз 3 тыдні, да, будзе з'яўляцца ўжо пачатковы карыес. Таму мы, калі мы кажам пра кармленне дзяцей, увогуле міжнародныя рэкамендацыі кажуць, што у дзяцей, якія на грудным кармленні, да 1 году жыцця у іх на самой справе меншая актыўнасць карыеса і меншая колькасць зубоў з карыесю. На другім годзе сітуацыя трошкі мяняецца, і стаматалагічныя рэкамендацыі, яны, канешне, за тое, каб трошкі зніжаць грудное кармленне на другім годзе, і самае галоўнае, не карміць усю ноч, напрыклад, да? То есть у дзіцяці не павінна малако з лактозай, з вугляводамі находзіцца на зубах увесь час. Калі гэта увесь час, то час экспазіцыі у нас павялічваецца, і карыес развіваецца хутка. Да, міжнародныя рэкамендацыі за тое, каб усё ж такі грудное кармленне, таму што імунаглабуліны да года, а пасля года трэба першапачаткова глядзець на гігіену, прытрымлівацца добра, не заставалася ніякага зубнога налёта, і рабіць перапынкі паміж прыёмам ежы ці малака
То есть у нас павінны быць вялізныя, ну, не вялізныя, ну, прамежкі часу павінны заставацца. Нават дзецям рэкамендуюць, каб іх было 3 асноўных прыёмы ежы і 2 дадатковых. Пры гэтым адно грудное кармленне гэта прыём ежы, ці напрыклад, яблык з'елі, гэта ежа, банан таксама, сока папілі таксама. Таму, ну, не павінна быць, што вось увесь час дзіця нешта кушае, там нейкія снекі. Заўжды ёсць гэты субстрат на зубах. А вось яшчэ пра міфы я чула такое, што ой, можна там некалькі першых гадоў не хадзіць да стаматолага, хаця, наколькі я разумею, да года ці недзе ў раёне года добра паказацца стаматолагу ў першы раз. Да, ўсё верна. Рэкамендуем з першага зуба ўжо ісці да стаматолага і хадзіць так кожныя паўгады. Ну, ёсць, канечне, выпадкі, калі нават часцей трэба наглядацца, да, ўсё ж залежыць ад індывідуальнай сітуацыі. Але ж гэта трэба нават проста для таго, каб у маленькага дзіцяці склалася такая звычка хадзіць да стаматолага, адкрываць рот, ведаць, што гэта як бы нармальна, што там яго нічога там такого няма ў гэтым. Такі просты паход, пасля якога нешта такое дадуць. Яшчэ цікавыя нейкія падаруначкі. Вось каб была нейкая звычка сядзець у крэсле, адкрываць рот на нейкі час. Потым мы ўводзім, пачынаем вадзіць пакрыццё фторлакам, да? То есть проста пакрыху прызвычайваем дзіцяці да паходаў да стаматолага. А вось якая твая рэкамендацыя, як зрабіць гэтае мерапрыемства больш простым і пазітыўным для дзіцёнка? Зараз даволі шмат дзіцячых мульцікаў, якія можна паглядзець, тая ж свінка Пепа, у ёй ёсць там паход да стаматолага. Можна пагуляць з нейкімі цацкамі, паглядзець зубы, мішкі, зайкі, да. Самае галоўнае, што не трэба ніколі казаць дзецям: гэта не больна, гэта не страшна. Ніколі не трэба карыстацца гэтымі словамі з часцішкай «не». Бо дзеці яны не чуюць «не», яны чуюць толькі больна і страшна. Таму мы гэтага ўсяго пазбягаем. Вось проста, што там будзе magic light, што там будзе такое магічнае святло, і што стаматолаг проста атрымлівае тваю усмешку прыгожай, і што ў яго ёсць цікавае крэсла, на якім можна пакатацца, і што ён проста глядзіць на твае зубкі, і потым дае табе там нейкі падаруначак можа даць. Нейкая павінна быць такая награда, да, за паход. Вось гэта не ведаю, наколькі з псіхалагічнага пункту гэта правільна, але ж гэта працуе. Вось. І дзеці тады прыходзяць там: а сёння там налепка будзе ў мяне ў канцы ці не. Ну, калі там давай паглядзім там зараз, і потым будзем выбіраць з табой, якія табе больш спадабаюцца налепкі кудысьці, так? Цікавы лайфхак з налепкамі, да. А ці ёсць нейкія твае стаматалагічныя лайфхакі па чыстцы зубоў для тых дзетак маленькіх там ці большых, якія не хочуць гэта рабіць ці там супраціўляюцца? Ну, вось у мяне 2 дзяцей, і яны вельмі розныя. І з першым у мяне не было праблемаў чысткай зубоў, але ж дачка ў мяне вельмі самастойная, вельмі такая independent, і яна заўжды хоча, як яна хоча, а не так, як я хачу нешта рабіць. І вось я з ёй сутыкнулася, што мне вельмі цяжка бывае з ёй чысціць зубы, вельмі цяжка. Значыцца, што можна спрабаваць? Можна спрабаваць разлічныя прылады там на тэлефоне дзіцячыя, якія запампоўваеш там нейкую аплікацыю на тэлефон, і яна з табой як бы чысціць зубы там, да, некалькі хвілінаў. Можна паспрабаваць табліцы, як гэта на рускай мове,
год, М, якія табе даюць нейкія там награды. Напрыклад, мы пачысцілі там такі як каляндар, і ты ставіш зорачкі, налепліваеш зорачкі, калі табе ўдалося сёння пачысціць зубы. Зорачку вось туды выклеіць раз. Можна вось з маёй дачкой, што працуе, у нас ёсць люстэрка над ракавінай, да, і я туды падвігаю такую карзіну для бялізны. Я туды яе стаўлю. І яна пачынае там нешта красавацца, нешта як малпа перад гэтым люстэркам глядзець. І я проста вось знайшла, што калі яна бачыць сабе ў люстэрку, як яна нешта робіць, то ёй гэта надта цікава. Вось там, напрыклад, як яна мое там твар, ці яна чысціць зубы, ёй гэта неяк цікава. Нават калі гэта вы думаеце, што не вельмі эфектыўна, яны чысцяць зубы ўсё роўна добра, да, што нават калі яны трохі там папэцкалі зубы пастай, шчотку там трошкі павадзілі, гэта ўжо нейкі здвіг. Канешне, мы рэкамендуем зараз нават там да 10 год суправаджаць чыстку зубоў дзіцяці і самім старацца чысціць, вось калі яны даюцца. Яшчэ можа быць некалькі розных шчотак у дзяцей. Можа быць, такая не падабаецца, такая не падабаецца, ці можа быць, якой ты сёння хочаш чысціць зубы, вось там ружовай, чырвонай ці жоўтай, а якой пастай ты хочаш сёння чысціць. І вось у вас там розныя пасты, розныя шчоткі, ёсць нейкі выбар, яны адчуваюць сабе, што яны самі могуць вырашаць, як ім сёння чысціць зубы. Таксама можа дапамагаць у гэтым. Ну і скажу, каб не думалі, што я тут белым паліто сижу, што і ў мяне бываюць такія моманты, калі вось некалькі дзён не даецца, ніяк ты не можаш пачысціць зубы. І я ведаю, што я не хачу майму дзіцяці лічыць зубы пад наркозам потым. Таму я проста кладу яе галаву паміж сваіх ног, трымаю рукі і хуценька там шык-шык, да, і ўсё. І гэтых там крыкаў там максімум 1 мінуту, а затое яна ўстае потым і ўсё. І я проста адразу перастае араць. І ўсё, яна пайшла займацца сваімі справамі. Проста трэба было трошкі павыпендрывацца. Вось, што не хачу сёння. Таму, да, і такое бывае. Ведаю, што, да, як маці, я тут, канешне, фэйл. Зато як стаматолог. Як стоматолог, так, у нас, все, чистка зубов повинна бути. Все, путенько легли, почистили, все. Знову таки, ніякі границі повинні бути. Це правила треба виконувати. А скажы, калі ласка, як прасцей перажыць перыяд прарэзвання першых зубоў у дзяцей, бо гэта выглядае так балюча і так доўга часам. Прасцей ніяк не перажыць. Калпол, да, як усе тут рэкамендуюць стаматолагі. Парацетамолу дайце просто. Падавайце гэтыя дні парацетамол. Вось. Карацей, лайфхакаў няма. Што, яшчэ нейкія... Не, такіх няма такой цудоўнай нейкай таблеткі, якую можна даць, і ўсё пройдзе. Няма, на жаль. Можна спрабаваць нейкія прарэзвацелі, іх нейкія холодныя йогурты, там, ледзяшы, да, нешта такое, ахлаждаць прарэзвацелі таксама. Іх гэта, да. Наколькі гелі эфектыўны, якія прадаюцца, іх, па-першае, не ўсе яны небяспечныя, да, там таксама нейкія бываюць дадаткі, і ўсё ж такі гэта нейкія такія прэпараты, якія трымаюць у сваім складзе мясцовай анестэтыкі, якія ніхто не ведае, таму што на такіх маленькіх дзецях мы не можам праводзіць даследаванні добрыя. Таму як бы не заўжды яны некаторымі міжнароднымі таварыствамі, арганізацыямі рэкамендуюцца. Не думаю, што гэта там нешта такое здарыцца, але ж вось, не ўсе іх рэкамендуюць. Так, ніякай магіі тут няма. Масаж? На жаль. Да, вот масаж гэтымі прарэзвацелямі можна рабіць. Калі дзіцёнак даецца, можна сваім пальчыкам рабіць масаж. Што такое прарэзвацель? Ведаеш, такія цацкі,
якія прадаюцца, каб іх жаваць, каб А, іх трымаць у рце. грызушкі такія. Да. Я не ведала правільнай назвы. А калі зубы змяняюцца на пастаянныя, гэта балюча? Ну, звычайна не. Адно, што можа быць не зусім камфортна, калі яны такія ўжо падвіжныя, і як бы дзясна тады трохі можа перашкаджаць ім есці, да, калі ты там не можаш добра там нешта адкусіць ці выпадкова нешта там адкусіў і гэта рэзкі боль, да, можа быць. Але ж ну гэта не настолькі цяжка, як малочныя зубы. І хацела спытаць у цябе, як можна ў дзяцінстве закласці добрую базу да здаровых зубоў у дарослым узросце? Што вось такое базавае, што самае галоўнае? Самае галоўнае гэта добрыя звычкі. Так мы фарміруем ну гэта як non-negotiable. Гэтыя звычкі самае галоўнае проста будаваць, што мы чысцім зубы 2 разы на дзень і 1 раз перад сном, апошняя рэч, якую мы робім перад сном, і потым яшчэ адзін раз за 24 гадзіны. Фарміраваць у ідэале, каб вось добра гэта атрымоўвалася ў дзяцей. Бо бывае так, што яны як бы чысцяць, а налёт заўжды застаецца. І мы для гэтага можам выкарыстоўваць там нейкія таблеткі з фарбамі, якія фарбуюць налёт і паказваюць, дзе нам трэба чысціць лепш і як гэта рабіць. Ну, як рабіць, гэта стаматолог можа падказаць тут. Што яшчэ? Ну, канешне, дыета, да? Мы шмат размаўляем пра дзіцячую ежу і што зараз даволі шмат прадуктаў з схаванымі вугляводамі, якія дзеці так ці інакш ядуць, нават той жа хлеб, да? Если хлеб взять, там таксама шмат вугляводаў, амаль усе сокі, плюс зараз таксама шмат кіслотных прадуктаў, якія могуць вызываць эрозію зубоў, напіткі некаторыя, газіраваныя напіткі, сокі. Гэта ўсё таксама стварае вось гэтую ацидогеннасць. Так. Значыцца, дыета, кантроль налёта шляхам чысткі і ўсё ж такі яшчэ міжнародныя рэкамендацыі захоўваюцца па фтору. То есть мы выкарыстоўваем зубную пасту з фторам дома, і для дзяцей в залежнасці ад актыўнасці там іх адрыска карыеса мы ці 2 разы на год, ці часцей рэкамендуем з 3 гадоў фторлак у стаматолага. Часам нават і раней, дарэчы. Да, часам раней, калі высокая актыўнасць, высокі рыск, тады можа быць і раней. Ты казала пра дыету, а вось цукар і розныя такія рэчы. Проста казалася да гэтага, што як мама, то ты дазваляеш свайму сыну, напрыклад, есці там цукар і нават шмат. Дазваляю, но гэта, канешне, мой недахоп. Вось, я тут вельмі добрая мама. Як бы, ну, цукар, ён не толькі для зубоў годны, але ж для ўсяго арганізму. Гэта не тое, што было вельмі добра. І цукру даволі шмат натуральнага ў розных прадуктах, там, фруктах, да, і малаке, і шмат дзе. І, ну, і окей, да, мозг як бы патрабляе гэта там вугляводы, глюкозу, але ж вось гэты хуткія вугляводы, якія зараз у дзіцячых канфетах, розных вось гэтых снеках, ну, гэта, па-першае, з-за цукру недобра, а па-другое, там трэба глядзець, канешне, на складнікі. Ну, я разумею, што да, яму бывае проста, ну, хочацца пабыць дзіцём і з'есці там нешта смачненькае, парадаваць сябе, ці там, можа быць, дзень нараджэння ў кагосьці. Ну, што ты будзеш там хадзіць і адбіраць гэты кусок торта? Ну, не будзеш, канешне, гэта рабіць. Проста трэба глядзець, каб гэта было не пастаянна, не ўвесь дзень. Там, ну, нейкая там, напрыклад, не ведаю, канфета там адна разам з галоўнай асноўнай ежай. Это у старэйшых дзяцей, а у малодшых дзяцей можна там адну нейкую смачненькую рэч там на выходных
іх там пабалаваць, калі хочацца, да. Ну і увогуле, чым пазней мы пачнем даваць маленькім дзецям цукар і салодкую ежу, тым лепш, таму што яны не ведаюць, што салодкае гэта салодкае. Ім добра жыць і так. І як бацькам будзе таксама лепш утрымліваць вось гэту сцяну, быць на сцяне пра паміж вось нармальнай ежай, которую мы хацім, каб яны елі, і вось ўсёй гэтай усім гэтым шлакам зацукраным, што чаго ломяцца палікі ў краме, так? Так. Але якія мы ўсё роўна купляем часам для сябе. Да. Да, конечно. Так. Хацела цябе запытацца, ці расказваеш ты сваім дзецям пра зубную мышку, якая прыносіць падарункі за зубік, які выпаў? Да, рассказываю, потому что мне падабаецца, калі ў дзяцей ёсць дзяцінства і ў іх ёсць нейкае ўражанне такое, нейкі сказачны мір. Яны яшчэ паспеюць стаць дарослымі. Няхай у іх вось будзе нейкае такое дзяцінства. Ну, канешне, мой старэйшы, ён ужо вялікі, ён прайшоў ужо гэты этап, а малодшая, да, будзем з ёй таксама. У нас гэта не мышка, у нас гэта фея. Зубная фея. Вось зубная фея прылятае, да, і збірае зубік і нешта, грошак нейкі аставляе табе. Хаця ў вас дома зубная фея, гэта ў прынцыпу тып. Да. Кім працуе твая мама, ну яна зубная фея. Так і адказваюць твае дзеці? Ці яшчэ трэба ім падказаць? Да. Ну, ён так перыядычна жартаваў раней. Мой сын зараз не ведаю, што там. Мабыць, гэта не кул. У падлеткаў. Дзякуй табе вялікі за каштоўныя парады і за цікавую распаву. Вельмі прыемна. Я яшчэ проста скажу такія міжнародныя рэкамендацыі, якія зараз дзейнічаюць. Мабыць, забылася сказаць. Значыцца, для дзяцей з першага зуба да 3 лет мы выкарыстоўваем сляды зубной пасты, то есть там зусім крошачку трэба на шчотку нанасіць. Зубной пасты з колькасцю птэрэдаў 1000 ppm. Это ў складніку на зубной пасце звычайна пішуць канцэнтрацыю 3 до 6. Гэта ўжо паста 1350 ці 1500 ppm. Вось ужо трошкі больш. І пасту трэба выкарыстоўваць недзе такую з невялічкую гарошынку. Вось, і ўжо там з 6 і далей 7 гадоў ўжо можна пераходзіць і на дарослую пасту, калі падабаецца смак яе. І можна трошкі больш пасты, ну, але я думаю, недзе вось вялікую гарошыну, не трэба там шмат пасты выдаўліваць на шчотку. І мы, канешне, суправаджаем дзяцей. Недзе зараз вось ёсць такое правіла ў нас, што калі дзіцёнак можа самастойна завязаць шнуркі на абутку, то ён павінен ужо сам даволі добра чысціць зубы. Калі не, значыць, яшчэ трэба яго недзе там падчышчаць яму. Цікава. Здаецца, што такія асноўныя парады, напэўна, усе, да? Дзякуй вялікі, па-першае, за каштоўныя парады і па-беларуску. І хацела цябе запытацца, ты казала, што часам бываюць вельмі маленькія пацыенты, там некалькі месяцаў жыцця. А чаму дзіцёнак у некалькі месяцаў жыцця можа апынуцца ў стаматолага? Ён можа проста прыйсці за кампанію са сваімі старэйшымі сёстрамі, да, ці братамі. Але ж бывае так, што проста бацькі прыходзяць, іх там нешта там клапоціць, да? Можа быць, яны думаюць... Ну, па-першае, бывае такое рэдкая з'ява, калі нараджаюцца ўжо дзеці з малочнымі зубамі ў роце. І гэта можа быць цяжкавата для груднога кармлення ці бутылачкаў. Потым могуць апынуцца за... Вось не ведаю на беларускай мове. Уздзечка. Мы правяраем уздзечку языка і уздзечку губ, так? Гэта такія цяжы, якія знізу падуздзіцца, напісана на беларускай мове. Не ведаю, наколькі гэта праўда ці не. Але ж вось пад верхняй губой, пад ніжняй губой, пад языком ёсць такія цяжы, які, калі ён надта ж кароткі і шырокі, можа ствараць
пагрозу, але ж гэта можа быць цяжка для дзіцяці там сасаць грудзь ці сасаць там бутылачку, і потым ад гэтага могуць страдаць і развівацца зубасківічная сістэма можа там неяк па-іншаму развівацца, могуць быць анамаліі прыкусу. І рэч таксама можа быць неясна, такая требуецца дапамога логапеда, такі комплексны падыход павінен быць, і там дзіцячы трэба хірургічным спосабам гэтую ўздзечку там языка нармалізаваць і з лагапедам працаваць. Вось мы на гэта ствараем нашу увагу, мы глядзім вось гэта. Ну і ўвогуле даем параду бацькам, таму што не ўсе ж ведаюць, калі трэба зубы пачынаць чысціць, калі трэба першы раз прыходзіць да стаматолага. Таму калі яны ка мне прыходзяць там, напрыклад, 4-месячныя, я там ужо магу пальчык пакласці ў роце, каб таксама яны трошкі там прывыкалі. І бацькам даю парады, як чысціць зубы, адказваю на іх пытанні, рыхтую іх да з'яўлення зубоў. Дзякуй вялікі табе за каштоўныя парады. Дзякуй табе, да. Матчына мова. Матчына